паважаныя госці, вы завіталі да нас у наш сямейны музей, які называецца Матчына хатка. Музей гэты мы адкрылі ў 2012 годзе. Нам вельмі захацелася захаваць спадчыну нашых бацькоў, каб нашыя дзеці і ўнукі помнілі пра тое, як жылі нашы дзяды, як жылі нашы прадзяды, як жыла матуля, як жыла бабуля з дзядамі. І вельмі захацелася, ну і пакой дазваляў, і мы збіралі гэтыя рэчы, якія знаходзяцца ў музеі. Гэта рэчы нашых дзядоў і прадзядаў і бацькоў нашых. І ўсё гэта зроблена іхнымі менавіта рукамі. Вось, напрыклад, калыска зроблена белым Іванам Іосіфавічам, маім дзедам па бацькоўскай лініі. Гэту калыску ён зрабіў сваімі рукамі. І гадаваліся ў гэтай калысцы і бацька, і затым гадаваліся унукі, менавіта я ў гэтай калысцы калыхалася. Вось. Што вам яшчэ? Ну, бацькі стараліся рабіць усё сваімі рукамі. І белы Іван Іосіфавіч па бацькоўскай лініі, мой дзед, ён быў майстарам па зрубам хат. Ён людзям рабіў зрубы хат, складваў дамы, рабіў калаўроткі, сталы, усякія куфэркі, ўсё на свеце, этажэркі, лыжкі, ўсё рабілася сваімі рукамі. І мой бацька таксама пераняў ад яго гэта майстэрства. Этажэрка, которая тут стаіць, это зроблена рукамі майго бацькі. І рашылье, і на вокны, і на ложкі, ўсё гэта усе гэтыя, і навалачкі на падушкі, і дываны самыя ткалі. І майго мужа, і хросна, і мама яго, Меланія Івановна, то ўсё зроблена іхнымі рукамі. І гэта рашылье, якое знаходзіцца на стале. Заўсёды любілі ўпрыгожваць Матку Божую, каб яна стаяла на самым найлепшым месцы, каб як чалавек заходзіць у хату, каб усе бачылі, што шануюць і веру, і чысціню ў доме. І ўсё гэта так стараліся найлепшым вобразам усё перадаваць сваім дзецям, каб яны тоже умелі ўсё рабіць сваімі рукамі. Вот, напрыклад, цётка моя Ірына Івановна, яна знаходзіцца тут, навучыла мяне рабіць рашылье, фіранкі, якія знаходзяцца на вокнах. Навучыла вышываць, навучыла моя мама мяне прасці, я даже і прасці умела некалі. Цяпер, конечно, как можа успомніў бы так, ну, можа, як успомніў бы. Рушнікі вышывалі, на вяселле менавіта вышывала мне цётка рушнік вясельны сватам, которые даравалі сватам на вяселле гэтыя рушнікі. Яны загадзя рыхтаваліся, вышывалі. І ганарылася сям'я тым, што ўмелі рабіць і бойкі, і той калаўродак. І з калаўродак мой дзядуля Іван Іосіфавіч маёй матулі падарыў сваёй нявестцы. Вось гэта прылада, напрыклад, лапата. Ёй на гэтай лапаце адпраўляліся у печку усялякія стравы, которые, напрыклад, і бандыты на дубовых лісцях, як натоўку яны там ляжалі і паджарваліся. Вось тут яшчэ цікавая прылада, ёсць сыр прыкладваць, вось гэта. Гэта тоже цеста на ім разгладжвалася. Это тут цэўкі савалі на матавілах гэтых. І гэта ўсё зроблена сваімі рукамі. І гэта часалка грэбень, на якім воўну часалі.
дзежкам, якой разводзілася цеста на хлеб, з баночкі вось, у которых захоўвалася і смятана, і малако, яно доўга не кісла у такіх збаночках. Бойку дзед мой тоже таксама рабіў сваімі рукамі бойку. Ну, асабліва ён любіў рабіць калаўроткі. Многім гаспадыням ён падарыў такія калаўроткі. Кошыкі, у якіх захоўвалася там сухая палянгвіца, колбасы, якія подвешивали там на чардаку. Гісторыя пачыналася ручніка як. Каждая жанчына, якая выходзіла замуж, заўсёды вышывала ручнікі. І людское жыццё пачыналася з ручніка. Нараджалася дзіця, і на ручнік адразу клалі на новы здатны ручнік дзіцятка сваё. Затым яго хрысцілі, зноў на ручніку заносілі ў царкву ці ў касцёл. Жанілася дзіцяці, ішло замуж, а зноў выкарыстаўся такі самы ручнік. З хлебам, солью сустракалі гасцей. Асабліва ў нас на вёсцы увесь час сустракалі з хлебам і солью, і абавязкова прысутнічаў пры гэтым ручнік. Абавязкова ручніком засцілалі стол такі святочны, на якім матка боска стаіць, на якой стаіць падсвечнік, дарога да Пана Езуса, і упрыгожвалі ручніком. Вось як у нас у музеі. У нас нават кветкі растуць, якія раслі даўней. І кактус, і палергонія, і фіранкі такія у нас вісять даўнейшыя. І мой сынок зрабіў карнізы такія з гарэшніка. Падзівіцеся на іх, якія цудоўныя. Яны ўсім спадабаюцца карнізы, на якіх вісять цюлі. Так заходзіш у наш музей, і вас адразу сустракае Матка Божая, сэрца маці называецца, сэрца Марыі. Па жыцці з гэтым вобразам прайшло і маё жыццё. Старалася жыць па людскіх законах, каб усё якасці, каб не хуже, як у людзей было, каб усё умела рабіць. Гэтаму мяне навучылі, конечно, мае бацькі, і белы Эдуард Іванович, і моя мама Марыя Евгеновна. Я старалася пераняць ад іх усё. Маем у сваім музеі да 30 ручнікоў. Усіх жадаючых запрашаем у наш цудоўны музей народнага быту Матчына хатка.